І зараз раніцай па нарадзе першасвятароў са старшынямі і кніжнікамі, значыць усяго сінедрыёну, Ісуса звязаўшы павялі і перадалі Пілату. І спытаўся ў яго Пілат: «Ці ты цар юдэйскі?» А ён, адказваючы, гаворыць яму: «Ты кажаш». І вінавацілі яго першасвятары ў многіх рэчах. Дык Пілат зноў спытаўся ў яго, кажучы: «Чаму не адказваеш? Глядзі, як многа супраць цябе абвінавачанняў». Але Ісус больш нічога не адказваў, так што Пілат дзівіўся. На свята ён меў звычай вызваляць ім аднаго з вязняў, каго б захацелі. Быў жа нейкі адзін на імя Бараба, увязнены разам з бунтаўнікамі, які ў час бунту ўчыніў забойства. І калі сабраўся натоўп людзей, пачаў дамагацца таго, што ім звычайна рабілі. Пілат жа звярнуўся да іх і сказаў: «Хочаце, адпушчу вам цара юдэйскага», бо ведаў, што яго выдалі першасвятары праз зайздрасць. Але першасвятары падбухторылі людзей, каб ім лепш адпусціў Барабу. І Пілат, адказваючы, гаварыў ім паўторна: «Дык што хочаце, каб я зрабіў з царом юдэйскім?» Але яны зноў закрычалі: «Укрыжуй яго!» Дык Пілат сказаў ім: «Што вам благога зрабіў ён?» Але яны тым болей крычалі: «Укрыжуй яго!» І Пілат, жадаючы дагадзіць народу, выпусціў ім Барабу, а ўбічаванага Ісуса выдаў на ўкрыжаванне. А жаўнеры ўвялі яго ў панадворак, што завецца прыторыя, і склікалі ўсю кагорту. І апранулі яго ў пурпур, і, сплёўшы вянок з церняў, склалі яму на галаву, і пачалі яго вітаць: «Прывітаны будзь, цар юдэйскі!» І трысцінай білі яго па галаве, і плявалі на яго, і кленчучы кланяліся яму. І калі ўжо наздзекваліся з яго, знялі з яго пурпур, ды зноў апранулі яго ў адзенне яго, ды павялі яго на ўкрыжаванне. І прымусілі нейкага Сімона Цырынейца, бацьку Аляксандра і Руфа, які ішоў з поля і праходзіў міма, каб нёс крыж яго. І прывялі яго на Гальготу, што значыць месца чэрапа. І давалі яму выпіць віно, змяшанае з сокам міры, але не прыняў. І крыжуюць яго, і дзеляць адзенне яго, кідаючы жэрабя паміж сабою, каму што ўзяць. А была гадзіна 3, і ўкрыжавалі яго. І быў надпіс віны яго: «Цар юдэйскі». І ўкрыжавалі разам з ім двух злачынцаў, аднаго праваруч, а другога леваруч яго. І збылося сказанае ў Пісанні: «І да злодзеяў быў залічаны». І тыя, што міма праходзілі, плявузглі на яго, ківаючы галовамі сваімі і кажучы: «Гэй ты, што руйнуеш святыню, ды зноў узнаўляеш у 3 дні. Уратуй сябе самога, сышоўшы з крыжа». Таксама і першасвятары з кніжнікамі, смеючыся з яго, казалі адзін аднаму: «Іншых ратаваў, а сам сябе ўратаваць не можа.
Няхай жа Христос, цар Ізраіля, сыдзе цяпер з крыжа, каб мы ўбачылі і паверылі. Таксама і тыя, што былі з ім укрыжаваныя, зневажалі яго. А калі настала гадзіна 6, усю зямлю ахутала цемра аж да гадзіны 9. І о 9 гадзіне Ісус закрычаў моцным голасам: «Гелёй, гелёй, лема сабахтані», што значыць: «Божа мой, чаму ты мяне пакінуў?» І некаторыя з тых, што бліжэй стаялі, чуючы гэта, казалі: «Вось ён Іллю кліча». А адзін, падбегшы, напоўніўшы губку воцатам і ўсклаўшы яе на трысціну, даваў яму піць, кажучы: «Пачакайце, паглядзім, ці прыйдзе Ілля зняць яго». Ісус жа, закрычаўшы моцным голасам, сканаў. І заслона ў святыні разадралася надвое зверху аж да нізу. Сотнік жа, што стаяў насупраць, бачачы, што Ісус, так закрычаўшы, сканаў, гаворыць: «Сапраўды, гэты чалавек быў Сын Божы». А былі там і жанчыны, здалёк паглядаючыя, між імі Марыя Магдалена і Марыя, маці Якуба меншага і Язэта, і Саламея, якія, калі Ісус быў у Галілеі, хадзілі з ім і паслугавалі яму, ды і многа іншых, што разам з ім прыйшлі ў Єрусалім. І калі звечарэла, а быў гэта дзень прыгатавання, які бывае перад суботаю, прыйшоў Язэп з Арыматэі, высакародны сябра рады, які сам чакаў прыхода валадарства Божага, і адважна ўвайшоў да Пілата і прасіў цела Ісуса. Але Пілат сумняваўся, ці ўжо памёр, і, паклікаўшы сотніка, спытаўся ў яго, ці ўжо памёр. І, даведаўшыся ад сотніка, аддаў цела Язэпу. Язэп жа купіў палатніну і, зняўшы яго, абгарнуў яго палатнінай ды паклаў у магіле, што была высечана ў скале, і падкаціў камень да ўваходу ў магілу. Марыя ж Магдалена і Марыя, маці Язэпа, глядзелі, дзе пахавалі яго.